слухаеце Радыё Марыя. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалены Езус Христос у сённяшняй перадачы «Пакінулі ўсё і пайшлі за ім», у якой мы размаўляем пра манаскія супольнасці, якія працуюць на Беларусі. Сённяшнія госці, я думаю, што вельмі добра вядомыя нашым радыёслухачам і ютуб-гледачам. Я бы характарызавала гэту супольнасць як так крэатыўна, напэўна, гэта было б такое слово, актыўна і вельмі шмат радасці. Я думаю, што вы ўжо здагадаліся, што ў нас у гасцях браты айцы салезіяне, а менавіта ксёндз айцец Віталій Гайдукевіч і айцец Артур Ляшнеўскі, правильно? Віктор, прабачце, ласка. Айцец Віктор Гайдукевіч і Артур Ляшнеўскі. Хвала Христу. Навекі вечнае прывітанне. Вельмі рады вас бачыць у нас. Я думаю, што салезіянская сям'я, яна вельмі добра вядомая так пад назвай салезіяне, але не такую так афіцыйную назву маеце крыху іншую, так? І можа распавядзіце, калі ласка, нам пра увогуле гісторыю, як пачалася гісторыя гэта, як нарадзіўся ваше таварыства і як яно жыло, як існавала і як на сённяшні дзень функцыянуе. Так, пытанне, канешне, вельмі такое глобальнае, я б сказаў. І мне здаецца, што таварыства заўсёды, любое, мне здаецца, таварыства, любая манаская супольнасць распачынаецца ад яе заснавальніка. Нашым заснавальнікам з'яўляецца святы Ян Боско. І гэта італьянскі святар, які жыў у 19 стагоддзі. І дзесьці, калі вось сказаць, калі распачалася праца, вось гэта, калі распачалася супольнасць, то, мне здаецца, гледзячы на жыццё святога Яна Боска, яна распачалася, можна сказаць, з яго нараджэннем, таму што не толькі, будучы святаром, ён распачаў вось дзесьці збіраць моладзь, старацца, каб яна інтэгральна развівалася, але ўжо, будучы маладым янкам, ён збіраў ужо тады сваіх, скажем, аднагодкаў, каб з імі сэнсоўна праводзіць час і так далей. Таму, калі афіцыйна казаць, то наша афіцыйная назва, мы называемся Манаскім інстытутам папскага права Таварыства святога Францішка Сальскага, успамін якога мы вось зусім недавно, скажем, гэтага салодкага доктара, якога называюць, абыходзілі. Справа самой манаскай супольнасці распачалася, трэба сказаць, вось так лічыцца афіцыйна пачатак, гэта сітуацыя, якая адбылася ў закрыстыі падчас прыміцыйнай святой імшы ксяндза Боско ў 1842 годзе, калі менавіта ён сустрэў Барталом Гареллі, так, дзякую, ксяндз Артур мне адпавядае, вось, якога закрыстыянін, як кажуць, выгнаў там закрысты, і святы Ян Боско паклікаў яго да сябе, ну і тут распачынаецца, можна сказаць, наша выхаваўчая праца, якую ён таксама нам дзесьці перадаў пытаннем, як там справы, ці ўмееш ты там свістаць і ўсё іншае. Таму вось гэта быў пачатак такой дзейнасці, пасля дзейнасць ідзе праз аснаванне такіх араторыяў, сваімі цяжкасцямі да 1859 года, калі была заснавана ўжо таварыства святога Францішка Сальскага. Гэта вось і ёсць наш пачатак нашай кангрэгацыі, так. А чаму менавіта такую назву выбраў ксёндз Ян Боско? Я думаю, што... Ну, па-першае, што святы Ян Боско меў вялікае набажэнства да шматлікіх святых. Сярод такога, скажем, улюбёных святых была і Тэрэза Вялікая, і таксама быў Францішак Сальскі. Францішка Сальскага як прыклад да наследавання, можа, такога асаблівага апекуна даў святому Яну Боску яго спаведнік, святы Юзеф Кафассо. І вось ён яму даў як узор пэўнай цярплівасці і лагоднасці. Справа ў тым, што Ян Боско меў такі нецярплівы характар, быў такім халерыкам, парыўчым і вельмі шмат рэчаў хацеў так вырашаць адразу, так успыльчыва, і ягоны спаведнік дзесьці яго трошкі так утаймова, даючы святога французскага біскупа з Жэневы, які таксама меў пэўныя праблемы са сваім характарам, і дзякуючы Божай ласцы і Маці Божай ён іх вырашыў, таму дае яму як прыклад для яго, а таксама для яго будучай дзейнасці. Палюбіўшы гэтага святога з Жэневы, Ян Боско дае яго як прыклад для салезіянаў, таму не назваў нас баскавяне, чи як яшчэ-небудзь там іначай, не? Але менавіта дае іншую назву ганаровага апекуна, якога мы ушаноўваем, і кожнага ўспамін для нашай кангрэгацыі гэта сапраўднае свята. Дарэчы, многія здзіўляюцца, што наша назва салезіяне паходзіць менавіта ад святого Францыска Сальскага. Так, для мяне гэта таксама было адкрыццё сёння, шчыра скажу. Ну, пэўную духоўнасць вось таксама
ксёндз Боско, які, як ужо было сказана, вось дзесьці займаўся і стараўся пазнаваць эту духоўнасць, ён перадаў таксама і нам. Вось, это святого Франциска Сальскага. Пасля заканчэння семінарышча, так вот з Францыскам Сальскім было звязана, яшчэ ксёндз Боско, ягоны спаведнік, даў яму такі намер, каб ён пайшоў такі канвік для святароў. Яшчэ такая больш дзесьці давучыцца, больш такога вопыта святарскага набрацца. І менавіта там ён сустрэўся з кнігай Францыска Сальскага, менавіта Філатэя па Божым жыцці. І вось у сваіх успамінах Ян Боско кажа, што гэта кніга заўсёды была ў яго ў кішэні, ў сутанні. І стала пэўным таксама планам для яго жыцця і таксама рэалізацыі святасці. Таму чаму Францыск Сальскі гэта ўсё ўзята з жыццёвага вопыту і таксама пэўнай духоўнай сувязі Яна Боско і Сальскага. Ну добра, там гісторыя так карані маеце ў Італіі. Цяпер пытанне, як з такой цёплай сонечнай Італіі дайшлі да нашых зямель, да Беларусі, бо вось даведаліся мы, што стагоддзя маеце, так, вашай працы вось тут на Беларусі, і можа пра тое, як менавіта на гэтых землях проста закараніліся і як вось 100 год пратрывалі, не гледзячы на пераследы розныя, якія былі. Я так скажу, што на гэту тэматыку мы маем выдатнага спецыяліста, тут ксяндза Артура, які менавіта навукова апрацаваў гэту тэматыку, таму што сапраўды ў 1921 годзе першыя салезіяне прыйшлі, можна сказаць, на тэрыторыю сучаснай Беларусі і там распачалі сваю дзейнасць, але ўжо як гэта канкрэтна адбывалася, можа бы все ж такі дам слова спецыялісту, які нам дакладна раскажа, як гэта адбылося. Дзякую, ксёндз Віктар, за дадзенае слово. Ну, калі казаць пра гісторыю салезіянаў на тэрыторыі сённяшняй Беларусі, кажам, на тэрыторыі сённяшняй Беларусі, бо салезіянская харызма пачала развівацца як структура на тэрыторыі тагачаснай Польшы. До 1939 года ведаем, што палова нашай бацькаўшчыны належала менавіта да Рэчы Паспалітай. І менавіта туды, калі прыйшло разам, скажам, дзесьці, калі засноўвалася салезіянскае таварыства, то адначасова яно пачало распаўсюджвацца па розных краінах. Пачатку там у Іспанію, Францыю і так далей. Таксама і дашло яно да Польшчы. Першым такім салезянінам лічыцца Браніслав Маркевіч. Незадоўга будзем яго успамінаць. Ён прыняў сутанну з рук святога Яна Боско, але пазней, пад натхненнем Духа Святога і праз пэўныя такія падзеі, ён адышоў ад салезян і заснаваў новы ордэн міхалітаў, які мы ведаем добра. Але харызма ўсё ж такі была запачаткавана на тэрыторыі Польшы, пачала развівацца з Асвенцама, пазней розныя іншыя, Кракаў і гэтак далей. Гэтая сетка, структура салезянскіх манаскіх супольнасцяў пачала пашырацца. Ну і заўсёды салезянцы дзесьці мелі такі прыярытэт місіі. А менавіта там, дзе Слова Божае яшчэ мала абвяшчалася, дзе была справа вельмі на такім нізкім узроўні справа адукацыі і выхавання. І тэрыторыі Польшчы тагачаснай такімі тэрыторыямі, можна сказаць, якія патрабавалі такой асаблівай дапамогі, былі ўсходнія тэрыторыі, тэрыторыі сённяшняй Гродзеншчыны, западнай Віцебшчыны і таксама западнай Брэшчыны. Дык вось было такое, скажем, прагненне настаяцеляў польскіх салезіянаў, каб менавіта тут зрабіць пэўныя цэнтры. Асаблівым чынам салезяне не з'яўляюцца, скажем, такім манаскім ордэнам, які ў першую чаргу глядзіць на прыярытэт душпастарства парафіяльнае. У нас гэта ў канстытуцыях прапісана, што у першую чаргу мы засноваем араторыі, школы, выхаваўчыя пляцоўкі. І першыя пляцоўкі на тэрыторыі Польшчы тагачаснай гэта былі выхаваўчыя асяродкі. Парафіі дзесьці ўзнікалі яны пазней, як вынік, што пры нашых школах, араторыях, інтэрнатах пачалі ўзнікаць касцёлы, альбо мы пераймалі нейкія касцёлы таксама пад сваю душпастарскую апеку. І вось адчуваючы тую дзейнасць, той пах салезянскай харызмы, якая ўжо разышлася па ўсёй Польшы, шматлікія мецэнасы, графы ды паны пачалі дзесьці інтарэсавацца гэтым ордэнам, каб менавіта дзесьці ім штосьці ахвяраваць, каб яны гэтую дзейнасць маглі ўчыніць рэальнасцю. Такія прадстаўнікі шляхты былі на ўсходзе. Між іншым, першым нашым такім фундатарам была сям'я Радзівіл, а менавіта княгіня Марыя Радзівіл. Так. Яна
жыла ў Варшаве, мела шмат грошай, была ўжо ўдавою па сваім мужу Міхале і вельмі шмат будавала розных каталіцкіх асяродкаў, школ, але, скажем, такім эверестам яе, скажем, ахвярнай дзейнасці была базіліка Найсвяцейшага сэрца Езуса ў Варшаве. На сённяшні дзень гэта другі ўжо па, скажем, умяшчальнасці храм Варшавы, цяпер ужо святыня Божа Провіду стала самай вялікай святыняй Варшавы. Вось яна убачыла ў Рыме базіліку святога Паўла за мурамі, была вельмі так захоплена і захацела штосьці дакладна такое зрабіць у Варшаве. Нават калоны гранітныя, такія самыя, як былі у базілікі Паўла за мурамі, прыцягнула ў Варшаву. Дык вось у яе быў такі маёнтак дварэц Дзятлаўскага раёна. Там знаходзіўся такі палац, у якім ён ужо даўно не жыла. І ён быў такі ў пэўным сэнсе занядбаны. Але там было вельмі шмат гектараў лесу. І з гэтага, скажем, лесу будавалі гэтую базіліку. Калі справа ўжо даходзіла аб тым, каму гэтая базіліка, калі дабудуецца, будзе адданая, Марыя Радзівіл, якая пазнаёмілася ў Італіі з салезіянамі, не мела дзесьці нейкіх сумніваў, што і прагнула, каб гэтую базіліку і ўсе належныя землі там у Варшаве каля яе будуць адданы менавіта салезіянам, які будуць занімацца адукацыяй. Калі аддалі нам базіліку, то яна падумала, што на ўсходзе таксама трэба штосьці зрабіць. І ахвяруе нам свой маёнтак у дварцы з усімі гэтымі гектарамі лясоў, зямель і з занядбаным, але ўсё ж такі палацам у дварцы. І вось у 1921 годзе, дакладна 19 чэрвеня, прыбывае ў дварэц першы салезіянін. Гэта быў ксёндз Людвік Гастыла. Знакаміты салезіянін, прадпрымальнік, ён вельмі шмат рэчаў рабіў для развіцця структураў салезіянскіх у Польшчы. І вось ён пачынае з чаго? Адзін салезіянін, ремонты. Першае, што ён робіць, пачынае дзесьці даводзіць да парадку гэты палац. Ён меў дах, ён меў вокны, але ўнутры нічога не было. І трэба было забяспечыць, каб там былі ложкі, нейкія, скажем, мэблі, якія павінны былі патрэбныя. І пазней таксама дзесьці уводзіць той план, каб зрабіць з гэтага палацу выхаваўчую пляцоўку. І першае назначэнне гэтай пляцоўкі гэта быў сіроцкі дом. Бо менавіта туды пачынаюць звозіць сіротаў, рэпатрыянтаў альбо дзяцей з бывшых бальшавіцкіх сем'яў, якія не мелі адукацыі, звычайна не мелі бацькоў, і там адзін салезіянін прымаў іх пад сваю апеку. Я калі чытаю ягоныя ўспаміны, альбо таксама лісты ксяндза Людвіка Гастыла, я проста ў мяне вушы скручваюцца. Но бо ён, будучы адзін, трымаючы дысцыпліну, ён пачынае іх вучыць яшчэ сталярскаму ремяству, шыццю абутку і розным іншым рэчам. Адзін ужо там засноўвае тэатр, пачынае таксама арганізоўваць аркестр для гэтых хлопцаў. Справа разрастаецца вельмі хутка. Салезіяне, убачыўшы, што адзін салезіянец там штосьці зрабіў вельмі такое фантастычнае, пачынаюць прысылаць сабратоў. І вось ужо незадоўга там становіцца настаяцелем ксёндз Віктар Зджалак. Ксёндз Людвік Гастыла працягвае працаваць у гэтым асяродку. Яго, між іншым, называлі хлопцы бацька. Так у польскіх пісьмах напісана, аб тым гэта таксама сведчыць, што большасць тых хлапцоў былі беларускамоўныя, якіх прымалі у той сіроцкі дом. Пазней пры гэтай школе таксама засноўваецца сталярская школа, а праз 2 гады таксама і шавецкая, дзе вучылі шыць абутку. А ў 1925 годзе гэтая школа ў дварцы сталярская шавецкая атрымала дзяржаўную акрэдытацыю. Гэта значыць, што ўжо магла функцыянаваць і выдаваць дзяржаўныя дыпломы. І справа ў дварцы, яна вельмі хутка інтэнсіўна пачала развівацца. Шмат сабратоў пачала туды прыязджаць. Адзін з такіх гадоў, калі у дварцы было панад 20 законнікаў. Бальшынство гэта былі браты законнікі, і мы называем каад'ютарамі, нашымі дапаможнікамі гэтай справы. У 1934 годзе таксама да нас звяртаецца мітрапаліт Ялбжыкоўскі, тагачасны мітрапаліт Віленскі, таму што памёр мясцовы пробашч у дварцы.
І як бы дзесьці такім на яго мэтазгодным было б, каб салезяне, якіх там вельмі шмат, а ён меў праблемы персанальныя ў архідыяцэзіі, таксама ўзялі пад сваю апеку і мясцовую парафію Божага цела з велічэзным прыгожым касцёлам, які там стаіць. І салезяне чыняць такі крок, таксама бяруць пад сваю апеку і парафію ў дварцы, тагачасным дырэктарам-настаятелем і будучым пробашчам стаў ксёндз Ян Жак. Так, у нашай першай пляцоўцы, якая несла характар толькі выключна выхаваўча-адукацыйны, з'яўляецца і парафіяльная дзейнасць. Разам з дварэцкім касцёлам атрымалі мы таксама і філіяльны касцёл у Наваельні. Ну вось і салезянская справа на ўсходзе пачынае развівацца далей. Але асаблівым такім, скажем, заступнікам, якога трэба узгадаваць, бо я лічу, што дзякуючы яму і дакументы ўсе гэта пацвярджаюць, мы мелі такую магчымасць стартануць на тэрыторыі сённяшняга ўсхода Беларусі. Гэта быў дыяцэзальны святар, а менавіта пралат Караль Любянец, тагачасны маладзечанскі дэкан. Ён вельмі моцна любіў салезіянаў, меў вялікія ўплывы, скажем, на шляхту тагачасную, на ўсіх, хто меў нейкія маёнтак, і ён усім радзіў: калі маеце грошы лішнія, давайце салезіянам. Яны робяць добрую справу, яны іх не праядуць, моладзю будуць займацца. І так, дзякуючы, скажем, уплывам гэтага вельмі дастойнага чалавека, ксяндза Кароля, так, напрыклад, мы атрымоўваем землі і будынкі ў Вільні, дзе мы засновуем сталярскую таксама школу на вуліцы Добрай Рады. Таксама дзякуючы яму уплыву, пасля размоваў з графамі Юндзіламі, яны выклікаюць салезіянаў і ахвяруюць нам сваю летнюю рэзідэнцыю Рэгінаў. Яна знаходзіцца зараз у Івацевічскім раёне, але не трэба шукаць яе на мапах, бо яна больш не існуе, паколькі, на жаль, да, бальшавікі зрабілі там свае справы, скажем, знішчылі ўсё, што было. Рэгінаў гэта быў менавіта той фальварак, палац, які там стаяў з 19 стагоддзя. Першы быў там пабудаваны ў 18 стагоддзі, але згарэў. Там была капліца радавая, там была вельмі вялікая бібліятэка і вельмі вялікі парк. І менавіта юндзілы ахвяравалі нам гэта, і салезяне туды прыбылі таксама, і там адкрылі нізшую семінарыю. Што у нас на тэрыторыі Беларусі таксама была нізшая семінарыя, дзе мы рыхтавалі маладых хлопцаў такі з перспектывай іхнага духоўнага развіцця як будучых, скажем, духоўных асобаў. І калі так сказаць, то адзін з выпускнікоў гэтай нізшай семінарыі стаў пазней генералам хрыстусоўцаў. Так просто так знайшоў у дакументах у нашых архівах у Кракаве. Вось, у Рэгінаве сітуацыя развівалася вельмі інтэнсіўна, таму што гэта былі ўсё ж такі місійныя тэрыторыі, ўсё ж такі гэта ўжо была такая дзесьці, сені палесся, і справа рэлігіі там была на нізкім узроўні, і мясцовы касцёл знаходзіўся ў вялікай адлегласці. А дамы вакол Рэгінава, як апісваюць першыя салезяне, былі раскіданыя дзесьці ў палях, у лясах там і гэтак далей. Таму салезяне, якія правадзілі душпастарскую працу ў капліцы юндзілаў, вырашаюць таксама там заснаваць і парафію Маці Божай спамогі хрысціянам. І дакументы былі пададзены, напісаныя і ў Гродна, і ў Вільню. Арцыбіскуп пазітыўна на гэта глядзеў, пачалося будаўніцтва нават касцёла драўлянага ў Рэгінаве, але, на жаль, ужо пазней вайна, якая дзесьці сустрэла гэту справу, затрымала. І будынак недабудаванага касцёла, як разам з усім палацам і дзейнасцю, была спынена, канфіскавана, і сёння Рэгінаў не існуе, як я кажу, але месца, дзе стаяў наш маёнтак, дзе стаяла капліца, фундаменты яны захаваліся. Сёння гэта тэрыторыя ваеннай часткі недалёка ад вёскі Волька ў Івацевічскім раёне. Пазней такое развіццё на ўсходзе, гэта была трэцяя пляцоўка, прабачце, калі ласка, каля Ліды. Там знаходзілася такі фальварак, засценак, курган. Ён таксама ўжо не існуе, але памятку аб ім засталася станцыя каля гэтага маёнтку. Калі ехаць з Ліды на Гродна, то ёсць такая станцыя курган. Некаторыя не ведаюць чаму. То ўжо хто будзе праязджаць, будуць ведаць, што там калісьці быў маёнтак, дзе салезяне таксама мелі свой уплыў. І таксама дзякуючы каролю Любянцу, які намовіў сясцёр Жураўскіх, якія не выйшлі замуж, не мелі нашчадкаў, не ведалі, што са сваімі землямі грошамі рабіць, і пераехалі ў Вільню, ён кажа: дайце это салезянам, хай яны там усё там зробяць,
як трэба. Вось, ну і яны на пачатку даюць гэта ў поўную такую аренду, а пазней частку мы выкупляем, лічучы, што гэтыя землі нам прыдадуцца, і бачучы таксама тое, што там не было святыні блізка, найбліжэйшы касцёл гэта быў Белагрудзе, да яго трэба было топаць 8 кіламетраў, людзі, ну і адукацыя, і таксама выхаванне мясцовай моладзі, было прынята рашэнне да урачыстасці кананізацыі святога Яна Боску пабудаваць першы ў Рэчы Паспалітай касцёл святога Яна Боску. Ідзе ў Кургане, на Літчыне. Менавіта там першы ў Рэчы Паспалітай касцёл па тытулу нашага заснавальніка быў пабудаваны. Быў высвенчаны, быў з дрэва зроблены, дрэва везлі з дварца, нашыя, скажем, сабраты ў 35-м годзе тае свячэнне адбылося. Менавіта там быў гэты касцёл пабудаваны, ён быў сціплы, ён, можа, не быў такі аж фігуральна такі, штосьці такое, як у Варшаве на Празе, як базіліка Сэрца Езуса, але ўсё ж такі гэта была святыня. Гэта была святыня святога Яна Боску, дзе таксама дзейнасць наша сальзянская праходзіла. Да сённяшняга дня мала хто ведае, там у полі насупраць павароту на вёску Більтаўцы ёсць гэты маёнтак, мы з ксяндзом Віктарам былі там, і наш дом, былы дом засцянковы Ружураўскіх, ён цэлы, ён мае нават дах, нават нейкі там вокны, правда, дзверы. Так, трэба дадаць, што гэта, скажем, такую інсайдерскую інфармацыю, што ў нас была нават такая думка, каб сапраўды вось гэта першае месца працы нашых сабратоў салезіянаў дзесьці перанесці кудысьці, дзе там можна з гэтага зрабіць музей. Але, на жаль, будынак ужо ў такім стане, што яго нельга перавесці. Ну і само месца, вот, як ксёндз Артур кажа, яно знаходзіцца, цяжка знайсці яго, па-першае, а тым больш даехаць там. І таксама вось гэты фундаменты касцёла для нас, вось сучасных салезіянаў, калі мы прыходзім у такое месца, хоць яно заросшы ўсё лесам, і ты бачыш гэтыя фрагменты фундамента, ну ты стаіш, і гэта дзесьці заваражвае, гэта вось дзесьці нават крычыць аб тым, што трэба штосьці аднавіць, трэба штосьці зрабіць, каб вось гэта памятка засталася на наступнае пакаленне. Ну, даехаць, як ксёндз Віктар кажа, там вельмі цяжка, таму што практыка камуністаў была такая: знішчыць касцёл, так як і зрабілі ў 60-х гадах з касцёлам Яна Боску, яго разабралі, зрабілі клуб у вёсцы Радзівонішкі. Вось, а дарога, якая ішла да святыні, то проста на гэтай дарозе пабудавалі вялікую калхозную ферму, якая да сённяшняга дня там стаіць, каб людзі забыліся пра шлях, які вёў да храма. Ну, такая рэчаіснасць, яна вельмі моцна зраніла нашу бацькаўшчыну, і, скажам, яшчэ до 39-го года, калі гэтыя пляцоўкі на тэрыторыі ўсходняй Польшчы, сённяшняй нашай западнай Беларусі, былі знішчаны, трэба дадаць, што адна з такіх парафій была таксама ў Глыбоцкім раёне, у вёсцы Залесся, дзе таксама працаваў наш сабрат у парафіі Сэрца Езуса, сабрат Цыпрыян Швёнтак. Ну, а пазней, як ведаеце, пачалася эта завіруха. 39-й год, спачатку прыйшлі бальшавікі, якія ўсё пасабіралі, ўсё папалілі, ўсё панішчылі, пазней прыйшлі немцы. І, скажем, шматлікія салезіяне, а ў дамах нашых на той момант было дастаткова шмат салезіянаў, дварцы панад 15, у Рэгінаве панад 8, і таксама у Кургане 5 сабратоў. Частка выехала ў Польшчу, каб мець пэўную бяспеку. На гэта дзесьці намікалі нашы настаяцелі, каб калі хто хоча, калі хто прагне ратаваць сваё жыццё, то вяртайцеся тут у Польшчу, будзем тут з вамі, скажам, дзесьці не накідвалася гэта звысока, але давалася такая магчымасць. Але былі такія салезіяне, якія, палова такіх салезіянаў, якія вырашылі застацца на гэтай тэрыторыі падчас акупацыі. І гісторыя нашага таварыства падчас нямецкай акупацыі на тэрыторыі Беларусі, яна вельмі балесная, таму што гэта гісторыя, якая прынесла вялікія ахвяры. Па-першае, ну, тыя людзі, якія ў гэтай рэчаіснасці засталіся, ну, гэта героі, ну, бо яны не мелі... Мучанікі, так, ну, бо яны не мелі, па-першае, дзе жыць, бо яны былі выгнаны са сваіх дамоў, у дварцы, у Рэгінаве, і ў Кургане салезіяне жылі проста, ну, па хатах, хаваліся, яшчэ дзе дазвалялася штосьці там адпраўлялі па хатах святую імшу. Пазней быў такі момант,
такой нямецкай, можна сказаць, адлігі, калі яны раптам дазволілі падчыняць храмы. І раптам усё, што пазачынялі бальшавікі, немцы хацелі паказацца такімі добренькімі, ну вот мы вам дазваляем, маліцесь, вот вам крыжы, рабіць усё, што хочаце. Ну і тады мітрапаліт уже узгаданы Ялбжыкоўскі, які меў пад сваёй апекай гэтай тэрыторыі, дзесьці стаў перад такім планам, як цяпер направіць тое зло, якое было ўчынена бальшавікамі, і трэба было шмат святароў, а шматлікі паўцякалі ўжо на Польшчу, некаторых пазабівалі, і персаналу не хапала. Найбольшае, скажем, процент святароў знаходзіліся ў Вільні. Там было найбольш кляштараў, законнікаў асаблівым чынам. Ну і таму мітрапаліт звяртаецца асаблівым чынам да законных асобаў Вільні, дзе кляштары былі перапоўнены, каб яны згадзіліся на так званую місію ўсход. Гэта значыць на тое, каб яны паехалі ўжо, скажем, па двое, па аднаму на тыя кінутыя парафіі, адкрываць касцёлы, якія былі зачыненыя бальшавікамі, это ўсё падчас нямецкай акупацыі. Ну і хто першым падняў руку, што паедуць на тэрыторыю Беларусі? Салезіяне. Слухайце, вельмі шмат салезіянаў пачынае выязджаць з Вільнюса, якія былі ў нашых 3 дамах, якія там існавалі, вось пачынаюць ехаць на тэрыторыю сённяшняй Беларусі. Іхным такім заданнем, якое даваў ім мітрапаліт, было тое, што яны прыязджалі на нейкую такую парафію, дзе быў святар. Гэта былі такія місійныя цэнтры. Яны былі пад крылом гэтых святароў, там былі іхнымі вікарамі, і пазней рабілі так званыя экспедыцыі місійныя. Гэта значыць, што на тыдзень, на 2 такі святар павінны быў дзесьці гуляць ва акругі 50-80 кіламетраў, знайшоў касцёл, там ужо званіў звон, што тут ксёндз, тут праз 3 дні былі святыя місіі, бо там ксяндзоў не было. Ён іх да ночы спавядаў, вянчаў, хрысціў, ўсё рабіў, пазней уже гэтых, скажем, спарадкаваў 3 дні, ішоў наступную парафію. І так гэта ішло, скажем, такое душпастарства падчас гэтай адлігі нямецкай. Ну, але эта адліга доўга не доўжылася. У 42-м годзе раптам немцы чамусьці павярнуліся да нас не тым месцам, якім трэба, прабачце, і пачынаюць вельмі моцна зневажаць каталіцкае духавенства. Кажу каталіцкае духавенства, таму што з праваслаўным падчас акупацыі было супрацоўніцтва. Ім нашматлікае дазвалялася. Каталіцкае духавенства было пастаўлена пад прыцэл нямецкім акупантам для таго, што, па першую чаргу, немцы, якія хацелі тут зрабіць сваю сферу ўплыву, яны таксама ведалі, што гэта трэба рабіць праз рэлігію. Таму хацелі зрабіць тут аўтакефалію праваслаўную і таксама і каталіцкі заснаваць беларускі касцёл з цэнтрам у Навагрудку, на што католікі не паддаліся, асабліва каталіцкае духавенства, што вызвала, конечно, вельмі моцную рэакцыю, здзекі, смерці шматлікіх святароў, і таксама была прарваная місія ўсход. Мітрапаліту было забаронена прысылаць з Вільні сюды святароў, якія б маглі працаваць у гэтых парафіях. Больш таго, на, скажем, тыя акругі, якія былі падзелены акупіраваная тэрыторыя, акруга Літва, Латвія, акруга Беларусь, Польшча, Украіна, быў введзены візавы рэжым. Гэта значыць, што людзі, напрыклад, з Літвы не маглі прыйсці ў Беларусь. Што гэта рабіла? Што такі святар з Літвы з Польшчы не мог прыйсці сюды ў Беларусі, калі б яго ўбачылі тут, што ён перасёк мяжу і дзесьці тут спавядае альбо цэлебруе Эўхарыстыю, то яго маглі проста застрэліць на месцы. Але гэта не спыніла дзейнасці, бо вельмі шмат салезіянаў засталося тут. Працавалі на Віцебшчыне ў вёсцы Параф'янава, працавалі таксама на тэрыторыі сённяшняй мінска-магілёўскай архідыяцэзіі. Так, напрыклад, наш сабрат Уладзіслаў Вячорак даходзіць да горада Барысава. І там з яшчэ адным сабратам, братам, ваўжынцам, яны аднаўляюць тот касцёл, які быў, скажем, знішчаны бальшавікамі. Там аднавіў, паводле апісання ў мітрапаліты, 3 алтары. І душпастарская дзейнасць у Барысаве настолькі была моцная, што ёсць запісы, што калі яшчэ немцы, скажем, падтрымоўвалі католікаў, то былі нават у нядзелю зарганізованыя чыгункі дадатковыя, каб людзі маглі ехаць на святую імшу, стасаваны да набажэнства ў касцеле. Але пазней, канешне жа, і з Барысава, і з землі, на якім апекаваліся салезіяне, трэба было ўцякаць. Ксёндз Вячорак вярнуўся ў Параф'янава, дзе яму за свае высказванні супраць нямецкага акупанта, але таксама і душпастарскую дзейнасць было забаронена цэлебраваць імшы, наведваць касцёл. Ён быў пад арыштам на сваёй плебаніі, але, нягледзячы на гэта, ён працягваў адпраўляць імшы,
прымаць дзяцей на катэхезу, рэшце ён увогуле пачаў зноў вярнуўся ў касцёл. Ну, што, канешне же, паспрыяла тым, што быў арыштаваны і змешчаны ў турме ў Беразведчу, былым па-базыльянскім кляштары, дзе шмат іншых святароў таксама чакала на сваё асуджэнне, якое звычайна у 90% заканчвалася расстрэлам. Тое самае адбылося і з нашым сабратам, які быў расстраляны ў 42-м годзе 4 ліпеня. Вернікі з Парафьянава заступаліся за гэтага святара да немцаў, прасілі, каб яго адпусцілі, хацелі даць взяткі, гэтак далей, але немцы яму сказалі ў Беразведчы, што вашаму святару ўжо давалі магчымасць уцячы, але ён і Багаткевіч захацелі застацца. Ведаем, што Багаткевіч з'яўляецца благасловеным мучанікам. Маю надзею, што калісьці і наш сабрат Уладзіслаў Вячорак таксама даступіцца хвалы алтару. Ну, гэта не ўсе ахвяры Другой сусветнай вайны. У тым успамінаным кургане застаўся ксёндз Юзеф Буяр, якога арыштавалі разам з іншымі святарамі з дэканата з Ліды, з Іўя. Ён чакаў у турме. Пазней быў момант расстрэлу, і падчас транспарціроўкі, калі іх павінны былі вывесці на расстрэл па Пяльцовую сераду, гэта адбывалася ўсё таго ж года, ён замлеў, ён страціў прытомнасць, яго кінулі ў турму. Гэтых святароў расстралялі, яны зараз перапахаваныя на слабодскіх могілках у Лідзе, а наш сабрат проста праз 3 дні памёр ад хваробы ў вязніцы. Таксама яшчэ 2 новапрэзбітараў, якія паспелі перасечь мяжу з Беларусю, гэта там ксёндз Ізідор Марціняк і ксёндз Ян Павелец. Іхнай мэтай быў Мінск, пасколькі і беларускамоўных святароў дзеючаў, і між іншым Гатлеўскага тут ужо расстралялі, не было святароў, якія б маглі дзесьці весці набажэнствы, яны хацелі прыходзіць тут да вернікаў. У сваіх пілігрымках да Мінск Ізідор Марціняк вырашыў з Далгінава, а там ягоны быў місійны цэнтр, а Ян Павелец з Бабруйшчыны, гэта таксама глыбоцкі раён. Ян Павелец меў дайсці да Мінска, але там яго таксама расстралялі. Мы ведаем з аднаго пісьма нямецкага капелана, які тады адправляў святую імшу ў чырвоным касцеле, што людзі яму далажылі, што законніка маладога забілі каля Мінска, ён яго пахаваў у Мінску, але, на жаль, не дапісаў, дзе на якіх могілках, і мы не ведаем месца пахавання. Ізідор Марціняк таксама мучаніцкі памёр ад выстрэлу акупантаў на тэрыторыі, магчыма, сённяшняга Смаргонскага раёна, недалёка ад Дубка, дзе, магчыма, таксама вёў душпастарскую дзейнасць падчас акупацыі. Ну і шматлікія іншыя святары, якія цярпелі, якія таксама мелі свой уплыў на тое, што міма акупацыі Евангелія тут абвяшчалася на Беларусі. Канечне, ўсё закончылася тым, што вайна скончылася, але не пераслед. Так? На гэтых тэрыторыях надаль быў камунізм, які здесь уладкаваўся, рэлігійны пераслед быў усё больш і больш, скажам, дзесьці той лавіна, якая забівала ўсё, што духоўна на гэтых землях. Таму нашы настаяцелі, тых, хто застаўся тут на тэрыторыі Беларусі, дзесьці прасіла, каб вярнуліся ў Польшчу, каб проста мець бяспеку, але не націскала. І трэба сказаць, што група святароў салезіянаў, хочучы дабра для гэтых людзей, гэтых земляў, а кажу гэта не проста так, бо я салезянін, таму што перачытаў іхныя матывацыйныя пісьма да настаяцеляў, дзе яны кажуць, што хочуць застацца са сваімі авечкамі як добрыя пастыры і не хочуць дабра для свайго цела толькі, бо вярнуцца на бацькаўшчыну, дзе ім будзе добра, але хочуць працаваць тут. Такімі святарамі застаўся ксёндз Ян Вількевіч у Дятлава, які апекаваўся, ксёндз Людвік Віткоўскі ў Дварцы, ксёндз Міхал Булёўскі, які у Рубяжэвічах у Стопцоўскім раёне быў пробашчам касцёла. Таксама яшчэ доўгі час працаваў ксёндз Стохандаль Рышард, які працаваў у Парафьянаў, пазней быў мёрскім дэканам. Вось. Таксама такімі сабратамі, якія засталіся, быў ксёндз Ян Такарскі, які працаваў у Ракаве вось да сваёй смерці. І тут былі мучанікі па сапраўднаму з выбару, бо яны мелі магчымасць, бо Савецкі Саюз даваў асобам польскага паходжання вярнуцца на сваю бацькаўшчыну. Таксама яшчэ, прабачце, ксёндз Гжэгорчык, які працаваў у Лентупах. На той час ён працаваў троху ў Докшыцах, пазней яго не далі спраўку, і ён у Пастаўскім раёне у Лэптупах быў у касцеле. І вось гэтыя святары па-сапраўднаму перажылі сваю Галгофу.
амаль усе дзесьці альбо былі мучаніцкі дзесьці даведзеныя да смерці. Напэўна, яны не сваёй натуральнай смерцю паміралі, так як быў замучаны вельмі моцна схвараваны ксёндз Ян Вількевіч, у якога была канфіскавана плебанія, жыў у муры касцёла, захварэў. Насамрэч ён паміраў ад голода, таму што ў яго быў спазм страўніка. Ксёндз Грыгорчык у Лынтупах быў вельмі часта за сваю дзейнасць адносна дзяцей і моладзі пераследаваны, яго білі па галаве. Ён піша настаятельным, што ў яго ўжо праз гэта становіцца ўжо і амнезія, што ён ужо вельмі вялікія болі адчувае. Адзін дзень проста людзі не дачакаліся яго на святую імшу, а калі прыйшлі на плебанію, то ўбачылі забітае цела свайго пробашча ў ложку. Ксёндз Міхал Булёўскі, які працаваў у Рубяжэвічах, увогуле яму запрапанавалі гаспадыню, падсадную качку ад энкавудзістаў, якая дзесьці за ім сачыла, а пазней у адзін дзень проста ён быў вельмі хворы, взяла яго, вывезла ў незнаным напрамку. І да сённяшняга дня мы не ведаем лёсу гэтага нашага сабрата, дзе ён пахаваны і што з ім сталася. Ксёндз Ян Такарскі, які да апошняга таксама быў у лагерах, які вярнуўся, пачатку працаваў у Младэчынскім раёне ў Дуброве перад сваім арыштам. Пазней, калі вярнуўся, касцёл быў знішчаны. Тады вернікі з Ракава, пачуўшы, што ёсць ксёндз, ён тады хаваўся ў Красным Младэчынска раёна, і, скажем, яго прапануюць, каб ён прыехаў да іх. Там ён моліцца ў гэтай капліцы святой Ганны на могілках, аднаўляе яе. Яму забіраюць некалькі разоў спраўку, то мучаюць, то пераследуюць. Урэшце рэшт ён ад хваробаў дзесьці таксама памірае ў 74 годзе. І гэта быў такі момант, калі прарываецца салезіянская харызма на Беларусі. З 21 года яна пастаянна была ў сваёй прысутнасці. І дзесьці такім момантам злучэння, клеем салезіянскім, як мы называем, быў ксёндз Юзеф Занеўскі, які ў 80-х годах прыязджае сюды на Беларусь. Гэта гісторыя проста, это трэба адзін раз яшчэ паслухаць. Можа, ксёндз Віктар трошка скажаце, бо гэта адносіцца да ягонай айчыны, да нашай альма-матэр салезіянскай Жупран. Я хочу дадаць толькі адно, што тут можна цэлую серыю такіх праграм на радыё Марія арганізоўваць, дзе ксёндз Артур сапраўды вельмі дакладна можа падаць інфармацыю, таму што сапраўды праца добра напісаная, ацэнена таксама прафесарамі, сапраўды вельмі шмат цікавостак, такого дакументальнага матэрыялу, вельмі шмат фотаздымкаў, якісьці сведчанняў, якісьці дэкрэтаў, такіх рэчаў, якіх папросту хіба цяжка ўжо дзесьці знайсці, а гэта сабрана сістэматычна, дзесьці паўкладана, так што гісторыя вельмі добра апрацавана. То, што я хачу дзесьці дадаць кораценька да таго, што было сказана, ведаеце, гэта вядома, гісторыя ідзе сваім ходам, але мне цікава, напрыклад, гэта вось такія якісь кароткія сведчанні тых вернікаў, напрыклад, у тым жа Кургане, якія ксёндз Артур там мне распавядаў таксама, дзе як разбіралі касцёл, так як быў такі загад, то нават і праваслаўныя ўсе вернікі хадзілі і прасілі людзей, якія бралі там дрэва з гэтага касцёла, каб толькі не выкарыстоўвалі ў якіchсьці там гаспадарчых працах. І гэта ўсе, то есть бачна, якая была павага не толькі да нашых сабратоў, это была, напэўна, аснова, але вось да такіх рэчаў, вядома, асвечаных рэчаў і так далей. Пасля вось, напрыклад, гісторыя з Браслава, якая мяне па сённяшні дзень дзесьці так фасцыніруе. Мы былі на, скажем, на ўрачыстасці Маці Божай Валадаркі Азёраў з ксёндзом біскупам Александрам Яшэўскім, і начавалі ў сясцёр эўхарыстак, калі не памыляюся там. І вось ужо ад'язджаем з этой ўрачыстасці раніцай, ідём ужо, скажем, выходзіць з дому сясцёр, і з капліцы там выходзіць такая старэйшая сястра, і, вядома, ідём прывітацца з сястрой, і ксёндз біскуп кажа, вось біскуп Александр Яшэўскі, салезянін, тут настаяцель салезянаў, і салезяне. І распавядае такую гісторыю, што яе мама, якая там недалёка, вось это з Браслава паходзіла, мела, не ведаю, як это сказаць, такі шлюб на ўсё жыццё падчас парафіяльных урачыстасцей насіць штандар ксёндза Боску. Вось, і гэта мяне так дзесьці ўразіла, яна так была шчаслівая вось паразмаўляць тады з намі, вот старэйшая сястра, якая дзесьці там ледва што ішла. Таму вось такі вось гісторыі вельмі шмат, якія паказваюць сапраўды вялікую павагу да нашых сабратоў
І напэўна гэта павага не паяўляецца з таго, што мы салезяне, але напэўна яна выходзіць з той саліднай душпастарскай працы, якую рабілі нашы сабраты, і людзі гэта заўважалі і дацэньвалі. Я так крыху вылавіла на самом пачатку, як отец Артур расказваў пра супольнасць, якая прыязджала, ці я добра зразумела, што у вас ёсць не толькі ксяндзы, але і шабраты законныя, так, у вашых супольнасцях? Так, ёсць, называюцца у нас коад'ютары, але так больш тут на Беларусі мы кажам пра такіх братоў монахаў, скажем так. І на Беларусі ёсць беларусы, менавіта браты? Не, на жаль, у нашай кангрэгацыі у нас тут беларусаў няма ніводнага коад'ютара. Быў адзін кандыдат, аднак ён вырашыў уступіць ўсё ж такі ў свецкую галіну салезян супрацоўнікаў. Это светскія людзі, які жывуць сваім жыццём, аднак належаць, скажем так, як кажуць, да трэці ордэн, так. Я так слухала гэтыя пачаткі, думаю, так, гэта ўсе дамінікане кажуць, што дамінікане жабрачы. Я хочу сказаць, што не. Потому як салезянам давалі і маёнткі, і дамы, то я думаю, што мы ўвогуле самаскромнасць. Гэта у нас усё ад наша заснавальніка. Побач у Турыне, там, дзе стаяў араторый Вальдока, побач таксама стаяў іншая справа, якую таксама заснаваў святы Каталенко. І ён быў так большы провід, і ён збіраў грошы, прасіў міласціню, каб трымаць той шпіталь, той прытулак, які меў, але кожны вечар тое, што хапіла, а што засталося, рэшткі ён выкідаваў бедным, лічачы, што Божы провід дасць, скажам, на іншы дзень іншыя, скажам, выдаткі. Думаеце, вечарам хто першы стаяў пад вокнамі Каталенка? Ксёндз Боско. Бо ён казаў, як табе не трэба, то мне трэба для маіх дзяцей, для маёй справы. Таму, відаць, нічога новага пад сонцам, таму мы не саромемся трохі пажабраваць, таму што гэта не для сябе, толькі для справы выхавання, а моладзь, ведаеце, яны патрабуюць фінансаў. І трэба сказаць, што Ксёндз Боско заўсёды лічыў, што для моладзі мы павінны мець самае найновшае, скажем, ўсё найлепшае, што толькі магчыма. Таксама цікава, не? Потому што, яксьці здавалася б, вядома, тут монахі і так далее, аднак вось для нашай душпастарскай дзейнасці з моладзю толькі павінны найлепшыя рэчы быць. Можа, тады менавіта пра араторыі раскажыце, ласка. Я думаю, што гэта дастаткова знана, але араторыі і салезяне гэта ўвогуле знак раўно ставіў паміж імі. Так што гэта так непасрэдна звязана. І што гэта такое, і як гэта ў вашай харызме праяўляецца? Араторыю, як кажуць, араторыі, як яшчэ там людзі памыляюцца, кажуць, лабараторыю, а яшчэ штосьці такое было, крэматорыі, так, розныя, асабліва людзі, якія не маюць там дачынення з касцёлам, часам таксама пытаюцца, што это такое. Трэба сказаць, што мы не падразумеваем пад словам араторыі якогосьці будынку. Мы больш разумеем пад гэтым такое асяроддзе, так, выхаваўчае асяроддзе, якое мы ствараем для дзяцей, моладзі, дзе яны могуць сапраўды, скажем, інтэгральна, цэласна развівацца. Ксёндз Артур зараз скажа, што гэта школа, што гэта падворак. Это ўсё, салезянскае ўсё. Так, сапраўды, дзесьці каб можна так двумя словамі апісаць, так спантанна для мяне гэта араторыя, гэта інтэгральнае такое развіццё і гэта суправаджэнне. Таму што нават тая папераджальная сістэма гэта і ёсць тое, каб менавіта пасябраваць, падаць маладому чалавеку гэту далонь для таго, каб разам ісці з ім, каб зразумець ягоныя патрэбы, каб менавіта разумеючы гэта, не зверху сказаць, ты павінен тое, табе можна гэта, а гэтага нельга, толькі ідучы разам з ім праз тыя цяжкасці, менавіта, як Ксёндз Боско казаў, усцерагчы яго ад злога, каб ён збавіў сваю душу. Можа, яшчэ па цифрах крыху паходзім, колькі ўвогуле ёсць салезян у свеце? Больш-менш. Мы ведаем дакладна, нас ёсць, я быў цяпер на генеральным капітуле ў прошлым годзе. На жаль, мы яго павінны былі трошки хутчэй скончыць за пандэміі. Аднак, скажем, гэта было таксама такі вельмі прыгожы досвед пачуць альбо адчуць сапраўды гэту сілу, так? Гэта монаскую супольнасць, потому што мы часам тут, нас тут 10, там 16 усіх разам, это маленькая такая супольнасць усюды,
аднак адчуць вось гэту сілу на скале, скажем, цэлага сусвету. Это было вельмі прыгожым такім досведам для мяне, што нас вельмі шмат, нас сапраўды каля 15 тысяч па ўсім свету. Мы знаходзімся на 5 кантынентах, у 129 краінах свету. Вядома, так, работаем. Вядома, што як генерал таксама рабіў такую справаздачу, казаў, што вядома, што ў такіх мусульманскіх краях дзесьці трэба закрыць нашу прысутнасць, аднак 3 адкрываюцца. Там дзесьці 2 закрываюцца, дзесьці Божы провід кіруе вось гэтым. А ў Беларусі, калі ўзяць нас, то у нас на сённяшні дзень працуе 10 сабратоў, з тым, што 4 знаходзяцца ў фармацыі. Спадзяюся, што пан Бог дазволіць дайсці таксама да салезіянскага святарства. Маем таксама 2 місіянераў, які ксёндз Сергей Гоман, які працуе у С'єра-Леоне у Афрыцы. Цяпер быў даўжэйшы час, гасціў у нашых супольнасцях, распавядаў таксама пра цікавую таксама працу. І таксама з Беларусі, з Маргоні, ксёндз Кабак, які на сённяшні дзень з'яўляецца пробашчам катэдральнага касцёла ў Маскве. Таму апякуемся 6 парафіямі ўсёй Беларусі. Ёсць 3 кананічна заснаваныя супольнасці. Гэта супольнасць тут у Мінску, у Серабранцы, ёсць затым супольнасць у Смаргоні і ёсць супольнасць у Бараўлянах. Это самая маладая супольнасць, якая бы заснавана. Ну і большая такая парафія, гэта парафія ў Дзятлаў, але там няма супольнасці, там толькі 1 святар. Ну і на сённяшні дзень трэба сказаць, што маем таксама кандыдата ў аспірантат. Спадзяёмся, што пан Бог дазволіць яму таксама. Ваша фармацыя праходзіць у Польшы? Не, наша фармацыя, мы, на жаль, мы мелі калісьці чулі гісторыі. Альбо на шчасце, але не маем тут сваіх фармацыйных дамоў. Ёсць так, што першы этап, зусім самы першы этап яны праходзяць у нас, жывуць у нашай супольнасці, і ёсць у нас таксама аспірантат, ён у Мінску знаходзіцца, і там сабраты, калі кандыдаты, прыходзяць, то сабраты ствараюць адпаведныя варункі, каб вось кандыдаты маглі яшчэ больш інтэнсіўна пазнаёміцца і з нашым жыццём салезіянскім, з нашай харызмай. Ну і таксама дзесьці сабраты прыглядаюцца да кандыдата. Я думаю, што гэта ў кожнай супольнасці манаскай так ёсць. Пасля мы адпраўляем іх у Славакію. Там ёсць міжнародныя такія студэнтаты. У Славакіі якраз больш на ўсходнюю частку Еўропы, і затым усе адбываюць, скажем, навуку тэалогіі, багаслоўя, это у Турыне, у Італіі. То есть ёсць, конечно, магчымасць заўсёды і ў Польшы праходзіць фармацыю, аднак для нас вызначаны такі фармацыйны шлях. Ну і бачна, што сабраты пазнаюць і мовы, і трошкі пашыраюць свой кругазор. Гэта вельмі добры такі вось момант. Ну, гэта адчуваецца. Я можа яшчэ так, час нам ужо вельмі ляціць, але мне вельмі б хацелася, я думаю, што гэта заўсёды вельмі цікава, пра ваш асабістую вось дарогу да салезіянаў і як вось вы знайшлі сябе тут у гэтай манаскай супольнасці. Артур мне ўжо паказвае. Дае слова. Ведаеце, я так заўсёды яго слухаю, там іншых сабратоў, у іх заўсёды ёсць якіясьці надзвычайныя гісторыі, што там тое спатканне якіясьці такія лёсавызначальныя. Я скажу так, у мяне такога не было. У мяне было якся ўсё спакойна і проста. Я паходжу з парафіі, дзе працавалі салезіяне, дзе вот ксёндз Юзеф Заневскі, які быў тым, скажем, той клеем салезіянскім, як мы сказалі, з этой пасляваеннай эпохі да цяперашняга сучаснай. І ён там працаваў, і, вядома, былі такія смешныя гісторыі, дзе там, як міністрантам быў, то ён мяне злавіў там дзесьці на дарозе, я стаяў, ён ехаў на машыне, затрымаўся за вуха, закруціў, заўтрака быў у касцёле. Так вось это распачыналася. Ну і пасля прыйшоў іншы сабрат, Крыштаф Цабал, ён знаходзіцца сёння у Маскве, працуе ў такім доме для дзяцей. І ён мяне, скажем, пэўным сэнсе больш інтэнсіўна ўжо даваў літаратуру чытаць, сустракаўся, дзесьці накіроўваў. Я шчыра скажу, я нават і не ведаў, што ёсць іншыя, скажем, супольнасці манаскія, што ёсць дэцыдыяльныя святары. І на сённяшні дзень я шчаслівы, што так адбылося. Можа, толькі дадам, што ўсё ж такі была такая якаясь гісторыя, такая вось коротенькая. Яна не надзвычайна. Яна толькі такая якаясь, як сказаць, такая, які слайд, які застаўся да сённяшняга дня у галаве. Это ўжо роўна 25 гадоў таму назад было.
это калі вось мы ішлі пасля святой імшы футбол гуляць, ксёндз Крыштаф заўсёды ішоў з намі. І чамуся так адбылося, што мы пашлі не ўзялі мяч. І я думаю, я кажу, будьце тут, я збегаю зараз за мячом. І у ксяндза дадому сходзілася так, з дарогі ўніз, пасля была гэта ружовая такая, як сказаць, алея, не ведаю, такі карыдор, так, праз які ідзеш. Но, і заходзіш у плебанію, так, на плебанію. І вось я прыляцеў, ён кажа, так, я пашоў, даў мне мяч, я за гэты мяч і ходу. І не пачуў, што ён ідзе за мною, так? І толькі вось у гэтым моманце, як ідзе, ён мне так вот, слухай, можа, ты бы стаў салезіянцам? Такая реакция першая, думаю, схадзіў за мячиком. Здурнеў ці што. Я і быстро пайшоў, так? І вось з перспектывы гадоў я бачу, што тады вось дзесьці штосьці, як можна сказаць, ёкнула у чалавека, так? І вось чамусьці гэты вось слайд застаўся мне ў памяці. Вось гэта памятаю, сонца свеціць ружы, так што як бы сон про ружовую алею. Так, і вось там нету містики ще, так? Так, таму хай Артур скажа цяпер пра сваё пакліканне коротка, ведаю, ну але ўсё вельмі звычайна, сам рэч. Тут калісьці казала вядучая, што чацвёртае слова такое, якое па папулярнасці тут кажуць, гэта бабуля, пасля Марыя, Езус і Бог, і ўсе святары кажуць, што дзесьці бабуля іх прывяла, мне было то ж самае. Это было месца ўжо так, недалёка ад Жупрану, Воложынскі раён, Вішнева, скажем, месца, дзе ўзрастала моя вера, дзе жылі мой дзед з бабуляй. Бацькі мае былі, агульна кажучы, неверуючымі асобамі, нават у пэўным сэнсе дзесьці так не разумелі пэўных такіх памкненняў маіх даверы, але бабуля мяне вяла, зацягвала сілком у касцёл. Ну і такі мэтавызначальны момант, які дзесьці я вельмі акцэнцірую, што тым, хто мяне пацянуў да святарства, быў не салезіянін, а езуіт. І то так езуіт памерла, якога я не ведаў, ведаеце? Бо мяне бабуля цягала заўсёды з касцёла, за касцёлам пахаваны святары, на могілкі аднаго такога святара, езуіта, ксяндза Станіслава Міхальскага, які быў памёр тут у 50-м годзе, тут у нас у Вішнева. І просто казала стаіцца на каляне маліцца «Ойча наш, здравач Марія» аб пакліканнях. І так мы маліліся, але ну, там чалавек стале, дзесьці задае пытанне, калісьці я так задаваў пытанне, ну, бабуля, ну а чаму мы так молімся? І это была вот на каляды, 25, бо мы 25 заўсёды рана ехалі ў Вішнева, бо раніцай заказвалі імшу за гэтага святара. І так вот мне цікава было, што это была імша за гэтага ксяндза, бо гэта быў дзень, калі ён памёр на каляды. Не? І пазней бабушка кажа, што гэты святар калісьці ўратаваў нашу сям'ю ад голаду, не? Што калі былі вот эти моманты раскулачвання, наша сям'я была даволі заможная і багатая, раскулачылі, забілі аднаго прадзеда, бабуля павінна была выхоўваць дзяцей адна, была цяжарная, і у пэўным сэнсе у той год, калі тая сітуацыя адбылася, яны рыхтаваліся на смерць. А гэты святар хадзіў, збіраў на дах на наш касцёл, які там рамонт быў, і убачыўшы ну, такую нагату беднату, скажем, гэтай сям'і, што адна прабабуля, быў засланы белы абрус, стаяў крыжык, свечка, ён доўга маліўся, не ўзяў нічога, што там кісты рублі прыгатавала прабабуля моя, і пазней, калі ён выходзіў, прабабуля зняла абрус, чтобы схаваць, бо адзіны быў, што засталося ім, а пад абрусом былі ўсе тыя грошы, які ён тады насабіраў. Ён потом не прызнаўся да гэтых грошай, сказаў купіць каровы, купіць збожжа, каб дзеці маглі жыць. Так сям'я моя могла жыць, это сям'я моя бабуля была, і гэты святар, там было болей езуітаў у Вішневе, некаторыя ўцяклі. Вось гэты святар убачыў сон пра Божу маці, якая сказала ему: не пакідай маіх дзяцей, дам табе валадарства нябеснае. І ён на гонар гэтага сну таксама пабудаваў каля нашага касцёла грот у Маці Божай касты да сённяшняга дня, застаўся, яго вельмі моцна мучылі, здзекаваліся над ім. І ўрэшце рэшт, ну, пасля гэтых усіх момантаў, што хацелі яго там і забіць, і збівалі, і пыталі, і ў рэчку заганялі ранняй вясной, 38-гадовы святар проста не вытрымаў, пачаў канаць, это было на каляды. І ўся парафія чувала тады пры ім, ён канаў пару дзён, і вось 24 снежня 50-го года, калі былі там людзі яшчэ ў плебані, ўсё там сабраліся у касцеле збоку, ён папрасіў, казаў, на маёй магіле маліцеся новае пакліканне з гэтай зямлі.
Так моя бабуля, дзячная за уратаванне нашай сям'і і таксама верная запавету ксяндза Міхальскага, вадзіла мяне маліцца пакліканні. Малічыся за пакліканне, дзесьці распазнаў я і сваё пакліканне. Но пазней то же самае вішня сталася момантам, дзе пазнаў ксяндза Боску. Бо калі наш знакаміты пробашч ксёндз Чарняўскі ўжо быў такі нямоглы, то яму на дапамогу прыехаў на 1,5 года суседняй парафіі Богданова ксёндз Станіслав Лугоўскі. Ён аказаўся салезянінам. Ну, гэтым вірусам мяне заразіў. Ну і потом і пашло, і паехала. І вось я дакаціўся да такой жизни, што я салезянец ксяндза Боску. Дзеў грацыя. Хочется сказаць вялікі дзякуй, ну і пажадаць, каб было як шмат больш такіх менавіта заражоных вірусам салезіянаў, каб вашай супольнасці разрасталася і каб гэта стагоддзе сапраўды гэты плён і ахвяры вашых супратоў прынеслі вельмі багаты і вельмі вялікі плод. Можно еще 2 секунды. Я только так. скажу, что в этом году юбилейным таксама чакаем визит нашего генерального настоятеля, які таксама пожадаў прыехаць і падтрымаць нас у гэты момант. І тых, другая рэч, тых, хто каго цікавіць, можа, больш дакладна гісторыя, пра якую ксёндз Артур трошкі так як бы зачапіў у сваім аповедзе, то мы рыхтуем фільм, які таксама будзе 3 серыі пра 100годдзе працы і дзейнасці салезянаў на Беларусі. Ужо вось у гэту нядзелю 31-го на ўрачыстасці Святога Яна Боску будзе паказаны трэйлер, у пэўным сэнсе, які ўжо як трошкі паказвае, што нас чакае, каб трошкі заінтрыгаваць. Таму усіх шчыра запрашаем дзесьці ў сацыяльных сетках глядзець, шукаць нас, таксама падпісвацца, і праз гэтыя сацыяльныя сеткі будзе пададзена ўся іншая інфармацыя. Ведаеце, аж хочется сказаць: ребята, вы крутые. Хочется адказаць, так. Дзякуем вялікі і пахвалены Ісус Христос. Навекі вечныя. Дзякуем таксама. Дзякуй. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.